Мне как белорусу, если честно, чуть-чуть стыдно за то, что я так язык вообще, ну, практически не знаю. Но я могу так, пару слов Не, ну, слухай, по-белорусски. Пытанне до таго, ведаеш ці не, гэта, ну, у нас две дзяржаўныя мовы. Вось я размаўляю па-беларуску з тобой, ты па-руску. Мы аднаго адзін разумеем, все, пытанняў няма. Хотел спросить, откуда это у тебя пошло? Ну, выхоўвала мяне бабуля, вось яшчэ з ранніх гадоў. А пайшло яно, ну, бабуля чытала вельмі шмат па-беларуску, я чытаў вельмі шмат па-беларуску, а потым настаўніца ў школе паказала вось, ну, як настаўнікі зараз выкладаюць мову, большая колькасць настаўнікаў, гэта настаўніца па-беларуску размаўляе па-беларуску толькі на уроках беларускай мовы, а яна выйшла з урока з усімі настаўнікамі па-беларуску, на вуліцы па тэлефоне па-беларуску. Я такі: «Вау, гэта так мажліва». Ну і неяк захацелася адрознівацца ад усіх. Не буду я гэта скрываць, што шмат рускамоўных рэпераў там у горадзе, у Беларусі, у вобласці, а хочацца, каб беларускі рэп гучаў. Ён існаваў да гэтага і да мяне, і пісалі шмат людзей, але тыя людзі, на жаль, такія, ведаеш, з пярчынкай, скажем так. Ось, і хочацца паказаць, што рэп можа быць асэнсаваным, па-першае, па-другое, па-беларуску.